Будаўніцтва лядовага палаца і пытанні сацыяльнай сферы. Намеснік старшыні Гомельскага аблвыканкама Уладзімір Прывалаў з рабочым візітам наведаў Светлагорск. На парадку дня найбольш важныя аспекты развіцця раёна. Падчас сустрэчы з прадстаўнікамі сацыяльнай сферы Уладзімір Прывалаў засяродзіў увагу на замацаванні маладых урачоў на першым працоўным месцы. Абмеркавалі арганізацыю вольнага часу школьнікаў у тым ліку і ў шосты навучальны дзень. Закранулі тэму прафілактыкі правапарушэнняў і патрыятычнае выхаванне моладзі. Сегодня самое главное для любой отрасли – это работа для людей, это работа для человека. Поэтому мы сегодня еще раз обсудили, каким образом нам скоординировать свои усилия, чтобы и ребенок, который идет в школу, и человек, который идет к главному врачу или в медицинское учреждение, или в дом культуры, он чувствовал себя комфортно. То есть все резервы, которые мы сегодня обсудили, они направлены для того, чтобы нашему человеку было комфортно. Актуальными застаются и пытания оптимизации социальной сферы, а так само экономичное развитие района у целым. Отказал наместник старшини аблвыканкама и на пытании присутных людей цікавить ці з'явіцца ў горадзе свая лядовая арэна. Уладзімір Прывалаў запэўніў, будзе.